Калі мы праспявалі пра дзеда, то, пэўна, варта пра хлопчыка. Наколькі я ведаю, верш быў напісаны ў Вільні, але вельмі пасуе і да вось мясцовага экстэр'еру. Сеў хлопчык з шкляначкай ля вулічнага ганку і выдувае з мыла пузыры. Вясёлкаю гараць яны ў зіянні ранку, узлятаючы ў паветра, узлятаючы паветра да гары. І заварожаны шматфарбнаю красою, са спрытнасцю і хцівасцю кота, хапае хлопчык іх няжорсткаю рукою, а застаецца ў ёй, а застаецца ў ёй адна злата. Дзякую. Зоркі, дзякую. Зараз у нас прэм'ера песні, вядомы ўсім па школьнай праграме вершу нечаканай трактоўцы. Я хотел бы спаткацца з вами на вуліцы у тихую синюю ночь и сказать: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса? Да іх ляціць наша сонца і нясецца за сонцам зямля. Да іх ляціць наша сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і згваткі, болі, горыч, калі мы ўсе разам ляцім да зор, калі мы ўсе разам ляцім да зор, калі мы ўсе разам ляцім да зор. Над хвалямі сінеючага Ніла. Ужо колькі тысяч год стаіць магіла. У гаршчку насення жменю там знайшлі. Там знайшлі. Хоць зернікі засохшымі былі, усё ж такі жыццёвая ў іх сіла узбудзілася і буйна ўскаласіла. Парой вясенняй збожжа на раллі. На раллі. Вось цымбаль твой, забыты краю родны, Зварушаны нарэшце дух народны. Я верую, бясплодна не засне, а ўперад рынецца, маўляў, крыніца, которая магутна гучна мкне, здалеўшы з глебы на прастор прабіцца. Дзякую. Дзякую. Віктар Сямашка, кампанію мне склалі Максім Іўкін і Алесь Сямашка.